Удзельнікі рэйду наведалі аб'екты, дзе паварамі працуюць замежныя грамадзяне. Першая установа сустрэла адразу двума гасцямі з Казахстана і Арменіі. Падчас праверкі высветлілі, што ў дакументах парадак. Грамадзяне законна прыбываюць на тэрыторыі Рэспублікі Беларусь і маюць від на жыхарства. Добрый день. Скажите, пожалуйста, сотрудники миграционной службы, управления по гражданству и миграции. Кто у вас сейчас на данный момент работает? Вы один здесь на объекте находитесь? Яшчэ ў некалькіх аб'ектах горада пытанняў у законнасці знаходжання замежных работнікаў на тэрыторыі краіны таксама не ўзнікла. З работнікамі праведзены прафілактычныя гутаркі аб неабходнасці прытрымлівацца беларускага законодаўства. Иностранные граждане, пребывающие в Республике Беларусь, обязаны соблюдать наше законодательство. Да. То есть в случае, если вы нарушаете законодательство и в отношении вас было привлечены 5 раз в календарном году к административной ответственности, это основание для аннулирования временного проживания. Апошняя установа парадавала не толькі смачным пахам шаурмы. У супрацоўнікаў ёсць уніформа, а гэта адно з асноўных правілаў санпіну, выконванне якога мы ўбачылі не ва ўсіх кропках грамадскага харчавання. З відам на жыхарства у павароў парадак, працоўную дзейнасць ажыццяўляюць законна. Сегодня у нас было проведено рейдовое мероприятие совместно с городским центром гигиены и эпидемиологии. Основная цель была направлена на выявление нарушений миграционного законодательства, а также законодательства о внешней трудовой миграции. Необходимо отметить, что в ходе проведенных мероприятий было установлено, что иностранные граждане, имеющие разрешение на временное проживание, трудоустроены в соответствии с действующим законодательством. Нарушений не было выявлено ни как в миграционном законодательстве, ни как в сфере внешней трудовой миграции. Усяго ў Гомельскай вобласці зарэгістравана каля 1500 працуючых мігрантаў, занятых у абсалютна розных сферах, ад будаўніцтва грамадскага харчавання да аказання паслуг. Пражываючых замежнікаў на пастаяннай аснове абласны цэнтр налічвае больш за 30 000 чалавек, на часовым каля 6 000. Ганна Кустачова, Михаил Синицын, Владислав Козлов, телерадиокомпания «Гомель».